Чацвер, 25 ліпеня. Вітаю, шановне гаспадарства. З вами Вітаўт Ціўчык. Гэта праграма «Белсадзум». І сёння ў нас. Праваабаронцы агучылі імёны вызваленых палітзняволеных жанчын, а рэжым завёў крымінальныя справы супраць маці і цёткі палітвязня. Усходні золак. Польшча анансавала вучэнні на мяжы з Беларуссю. Спрэчкі вакол палка Каліноўскага. Сёння другі бок. Размова з Міколам Дземідзенкам. Змены ў палку Каліноўскага выклікалі публічныя супярэчнасці. Днямі на сайце і ў тэлеграме ваяроў каліноўцаў з'явіліся супрацьлеглыя заявы. На афіцыйнай старонцы сцвердзілі, што новым выканаўцам абавязкаў камандзіра стаўся Павел Шурмей з пазыўным «Дзядзька». Аўтары паведамлення ў тэлеграме палка гэтага прызначэння афіцыйна не прызналі і заявілі, што полк губляе элементы самакіравання. Новы камандзір разам з былым кіраўніком палка Дзянісам Кітом 2 дні таму патлумачылі свой пункт гледжання ў праграме «Белсадзум». Паводле іх, заява ў тэлеграме носіць дэструктыўны характар, а элементы кіравання палком, цытата, «страцілі 2 вядомыя асобы – Мікола і Ваніш, якія намагаліся ператварыць полк Кастуся Каліноўскага ў сваю ПВК». Паводле новага камандзіра, кантроль за тэлеграмам ваяроў захоўвае Арцём Войніч з пазыўным «Ваніш», а таксама ягоная жонка. Выказаліся публічна і знаныя ваяры палка. Гэтак у каментары нашай Ніве камандзір мінамётнага разліку з пазыўным «Мірык» з батальёну «Ліцвін» адзначыў. Вайсковая частка, ад якой залежыць полк, стала ўразаць аўтаномію на фоне ўнутраных непаразуменняў, а Павел «Дзядзька» Шурмей нібыта не ёсць камандзірам, бо не быў абраны радай. Ваяр батальёну «Волат» Дзяніс Ваўкалак-Урбановіч мяркуе, што палку патрэбныя тэрміновыя рэформы. Ён цалкам падтрымлівае Паўла «Дзядзьку» Шурмея і выказвае свой недавер штабу, бо, цытата, «той элемент, які кіраваў дагэтуль палком Каліноўскага, камерцыйны, а беларускасці там не вельмі шмат. Карупцыя, адным словам». Гаспадарства, 2 дні таму я размаўляў з выканаўцам абавязкаў камандзіра палка Каліноўскага, а таксама з былым камандзірам палка Каліноўскага. Былі ў мяне ў гасцях Павел «Дзядзька» Шурмей, таксама Дзяніс Кіт Прохараў. А сёння да нас далучаецца Мікалай Дземідзенка, пазыўны «Мікола», прадстаўнік іншага баку спрэчкі. Спадар Мікола, вітаю вас. Першае пытанне, увогуле, як вас прадставіць, якую вы функцыю цяпер займаеце ў палку Каліноўскага? Я зараз ніякай функцыі не займаю в полку Каліноўскага. Дзесь ужо каля месяца я переведзены в іншы аддзел абсолютно, займаюся іншай працай. Так выйшла. Як, дарэчы, это адбылося адначасова з звальненнем былого камандзіра Дзяніса Кіта, намесніка камандзіра Ігоря Кабанчука і бойца з пазыўным «Хок» Турцевич Игорь, по-моему. Пасля конфликта в полку некоторые люди были отсунуты от полка, в тым ліку, я так разумею, в компромиссном варианте я не был звольнены, я был переведены в інший отдел. Хлопцы, наколькі мне было вядома месяц тому, калі нам доносили эту информацию, были звольнены. Тады як вы можете прадстаўляць іншы бок унутры палка, калі вы не з'яўляецеся сябрам палка Каліноўскага цяпер? А я не представляю інший бок. Кто вам сказал, что я представляю інший бок? То бок вы не маеце дачынення да гэтай заявы, якая была апублікавана ў тэлеграм-канале каліноўцаў? А там подписано мной было, что... Не, вы хотите... вы поставьте конкретно питание. Писал я ее там, ці маеце вы на увазе, ці подписывался я под ее... Вось я ставлю пытанне, ці вы маеце дачынення да гэтай заявы? Не маю. Але, по сутнасці пытання разумею, чым магу, калі вам цікава, представіць сваё разуменне, раз уж вы вырашылі са мной паразмаўляць. Тому що я так разумею, што хлопцы спасылаюцца на мяне з неіменнем іншых, так бы мовіць, аргументаў. Тому я так разумею, што мне трэба адказваць нешта. Сапраўды, падчас мінулай размовы узгадалі вашае прозвішча, таксама прозвішча Арцёма Войніча, пазыўны «Ваніш». Ён меўся сёння таксама быць з намі на сувязі, аднак у апошні момант сказаў, што не зможа праз тэхнічныя прычыны, праз тое, што сувязь слабая. Таму, спадар Мікола, будзем размаўляць з вамі. Зноў-такі, што вы можаце адказаць на гэтыя закіды, якія прагучалі публічна ў нашым эфіры ад дзейнага выканаўцы абавязкаў камандзіра і ад былога камандзіра пра тое, што, ў прынцыпе, гэта не полк губляе элементы самакіравання, а проста, цытую зноў-такі, Мікола і Ваніш губляюць элементы кіравання?
Ну, Микола згубил элементы кіравання, я вам про это адказаў спачатку. Адносна наогул тых элементаў кіравання, которые мы мелі там гэтыя 2,5 гады, ёсць вялікія пытанні у мяне асабіста, і там мы можем про это размаўляць даволі доўга, прысвяціць этому эфір. То, якім чынам выбудоўвалось самакіраванне беларускай структуры внутри украінскага войска, як это реалізоўвалось. Это был дастаткова цяжкі працэс без рэальных рычагоў, і быў пабудаваны, ну, сапраўды не ідэальна, але ён працаваў. Што тычыцца заявы, я, на жаль, не глядзеў эфір дзядзькі Кіта, але, ну, ёсць факты. То бок, умоўна, полк існаваў па адных прынцыпах до всего этого часу. Зараз гэтыя прынцыпы мяняюцца, што тычыцца рэкрутынга, што тычыцца кіравання аперацыямі, задачамі. В полку была выбудована система белорусского командования. В подразделениях были белорусские командиры, которые учились эти 2,5 годы, отрымливали досвід и кировали теми белорусами, которые приезжали, являлись там молодыми инженерами, но не молодыми. Формовалось все таким чином. На сегодняшний день в этой структуре цалком введено украинское командование, и тому, ну, я не ведаю. Ну, добре, Микола з Ванішем теряют элементы кіравання. Іх атрымалі, ну, то бок украінскае войска, што в прынцыпу, калі до конца шчыра казаць, абсалютна адпавядае заканадаўству. Але это факт. Ці не лічыце вы, што вось такі нейкі публічны канфлікт, які цяпер адбываецца, ён проста, ну, шкодзіць беларускай справе? Ну, шкодзіць. Сапраўды, думаю, што шкодзіць. Чаму, на вашу думку, тады было апублікавана гэтае паведамленне ў тэлеграм-канале? Я думаю, что оно было опубликовано, потому что то, что отбывается, еще больше шкодит полку, его системе там рекрутинга, в системе вывучения командиров для будущего белорусского войска. И тому это и отбылось. Павел Дзядзька Шурмей у інтэрв'ю мне сказаў пра вас і пра спадара Арцёма Войніча. Гэтыя людзі перакладаюць адказнасць за тую палітыку, якую яны праводзілі на вайсковую частку. І сваімі дзеяннямі яны падводзяць нас пад канфлікт з вайсковай часткай. Гаворка пра тое, што змяншаецца рэкрутынг. Пытанне, што вы можаце адказаць на такі закід? Ну, ён даволі неканкрэтны. Калі вы мне, может, патлумачыце, может, вы его лепш разумееце. Я, ну, знову-таки повторюсь, я зараз не приймаю рішення і не контактую з військовою часткою, тобто я нахожусь по факту уже в іншій системі. Але перекласти конфликт і зменшити рекрутинг, яким чином? В сенсі, ну, була видвинута конкретна інструкція по новому форматі рекрутингу. Ви зрозумієте, ну, все достатково просто. Тут, как бы, с ног на голову все поставить доволі складно. За эти годы в полку было побудовано учебный центр, инструкторы и конкретная система привоза рекрутов. И нам было побудовано на тим, ви ж це все ведаете, это неодноразово звучало в ваших ефірах. В Варшаве працавал рекрутинговый центр, задачей которого было максимально хутко собрать тех людей, которые ожидают потрапить в полк, и максимально комфортно доставить, ну, до нас, сюда. После чего люди проходили обучение в нашем учебном центре, и люди, которые працавали в системе полковой, занимались оформлением их документов, ну, и іншими нюансами для того, как они уже непосредственно смогли трапить в боевое подразделение. На сегодняшний момент пришла инструкция, в которой все эти институты скасовываются, и все повинны проходить несколько учебных центров агульноукраинских. Пасля гэтага праходзіць суразмоўе з прадстаўнікамі там легіёна, напрыклад, і пасля чего не гарантавана, што эти люди трапят в беларускае подразделение. Так, ну, і я не разумею, что тут, ну, можно как-то двояко это разуметь. Ну, по мне так падаецца, што руйнуецца та система, которая была выбудована. Новая система не абяцае быць эффективной для беларускага подразделения. Ну, по тым нават прынцыпам, которые были агучаны.
І былы камандзір і цяперашні выканаўца абавязкаў камандзіра гавораць пра тое, што ідуць рэформы для таго, каб уласна ўсё было больш празрыста і быў большы давер беларусаў да структуры. У прыватнасці вас, спадар Мікола, некаторыя былыя бойцы наўпрост проста абвінавачваюць у тым, што вы сваімі дзеяннямі адпужвалі іх ад таго, каб заставацца ў палку Каліноўскага і што вы стваралі такую нервовую атмасферу. Таксама зноў-такі, што вы можаце адказаць на такі закід? Я просто часам не разумею цих пытанняў, цих закідаў, тому що вони не конкретні. Коли ви там кажете про некие плетки, про коррупцию, еще про некие речи, то по этих всех фактах там пройдены полиграфы, все доказано перед часткой, перед ГУРом и перед всеми давним-давно. Якби це питання вирішене. Якби це сублімація в бок людей, які там хотели, альбо не хотели, альбо мали амбиции до керования. И она есть, она будет. Что я могу на это сказать? Давайте поразмовляем про какой-то конкретный факт. Сергей Бяспалаў, былы прэс-сакратар палка Каліноўскага, сцвярджае, што нібыта ахвяраванні траплялі на біткоін-гаманец ваш асабісты і што ніхто не мог палічыць гэтыя грошы. Зноў-такі гэта гучыць вельмі гучна і вельмі рэзка. Але гэта нейкія канкрэтныя абвінавачванні. Это неправда. Потому что любой человек, который имеет доступ, разумение наогул, як працює криптовалюта, разумеет, что все транзакции находятся в огульном доступе. Не треба размовлять с Сергеем Беспаловым, который больше, чем за 2 года, по 3 месяца, побывший в полку, съехал в Варшаву и ходит там мультиками по городу. То есть, любой человек, который разумеет, он может отсочить адресы, на которые збирались сохранения полка Калиновского, и поглядеть все транзакции. Они находятся в открытом доступе. У красавіку 2024 года на сайце палка Каліноўскага афіцыйна з'явілася паведамленне аб тым, што вы былі звольненыя з палка, потым яно знікла. Аднак Дзяніс Кіт у размове са мной пацвердзіў, што сапраўды на той момант гэта быў факт. Потым вырашылі, што ўсе непаразуменні варта не выносіць смецце з хаты, таму паведамленне ў тым ліку знікла. Калі 84%, зноў-такі, як сцвярджаюць, прагаласавалі са збору каліноўцаў, прагаласавалі супраць вас. Ці вы не лічыце, што можа быць ваша пазіцыя не мае рацыі, так, у гэтай спрэчцы? Так я не спрачаюсь. Вы мне задаете питання, я на их отказываю. Это по-перше. По-другое, 84% от кого? От тех людей, которые пришли на сход к Денису Киту. А это было межполовое подразделение. Окей, мели рацию, потом не мели, потом прибрали, не выносили сметься. На сегодняшний день концептуально это глобально не має значения, разумеется, потому что на сегодняшний день має значение то, что всеми этими деяниями полк фактично раскололи на 2 частки, да? Не будем казать, наколькі вони ровные в своем потенциале, альбо колькостно, але это приблизно однольковые частки, да? І я не ведаю, як гэта пытанне буде вырашацца. Денис Кит звольнены на сённяшні дзень з часткі, умовно объявляет национально-вызвольные рухи, а кто будет вырашаць пытанне с боевыми подразделениями, с теми людьми, которые застались на войне, для меня это пытанне больше важное на сённяшні дзень. И я разумею, что я не тэхнічна, его вырашаць уже не змогу. У меня пытанне вельмі такое канцэптуальнае. Вы кажаце пра падзел палка Каліноўскага і кажаце, што там розныя часткі, хаця мы маем сведчанне аб тым, што ёсць проста полк Каліноўскага, а ёсць частка людзей, якія не прымаюць рэформы, і так кажуць камандзіры прыватнасці ў нашым эфіры. У мяне другое пытанне. Войска – гэта ж войска, гэта не нейкая прыватная структура. Хіба там могуць быць такія розныя меркаванні, каб яны давозілі да расколу? Ці не павінна быць нейкай жорсткай субардынацыі, дзе ўсе падпарадковваюцца камандзіру? Павінна. То адкуль тады канфлікт, калі ёсць камандзір новы? Конфликт в тым, что определенная частка, скажем так, средних и молодших командиров думали и различивали, как добраахвотники, как люди, которые добраахвотно приехали в Украину, что они так само будут принимать удел в вызначении того, кто будет им командовать и кто зможет им умовно ставить задачи и выполнять эти задачи разом з імі. И их абсолютно не устраивает сённяшняя. Але пачакайце, ёсць жа іерархія вайсковая, ўсё роўна ёсць нешта, што спускаецца зверху. Гэта нармальна для любой вайсковай адзінкі. Вы не разумееце, тут все солдаты-стрельцы.
и Павел Шурмей в тем лику. И ты там, умовно, сотни людей, которые довольны тем, что Павел Шурмей ну, призначенный командиром, и ты сотни людей, которые недовольны тем, что Павел Шурмей призначенный командиром. С пункту гледжання вашей логіки, вони абсолютно однольковые люди поміж собой. С пункту гледжання войска и войсковой субординации, про которую вы кажете, это все дочки матери. Ну, то бок гульня, квест. Да, і так було, ну, довгий час в тим ліку. І Денис Кіт так само був, ну, так само солдатом-стрільцом. І эта, ну, система підтримувалась, ну, вот на чимось таким, ну, не ведаю, до которого нельга докрануться. Але це не було в певному сенсі, ну, військової субординації, со званнями, с системой, с всем остальным. Потому что это немагчимо в украинском законодательстве для иностранных громадян. Все просто. Наконт іншаземных грамадзянаў, ці вы ведаеце, хто цяпер утрымлівае кантроль над тэлеграм-каналам каліноўцаў? Деды. Ну, я разумею, что контроль над телеграм-каналом каліноўцаў зараз утрымлівае тая палова людей, которые згодны с этим цалкам, которые не подпарадковываются, как вы сказали, там, реформам и новому командиру, так вы сказали. Ці пацвярджаеце вы, што гэты тэлеграм-канал кантралюе у тым ліку жонка Артёма Войніча, якая з'яўляецца грамадзянкай Украіны? Не подтверждаю. Я вам подтверждаю, что пресс-служба, которая працавала в полку Каліновского, которые были доступы, ну, на той час, коли я был в полку, з большего засталася не в захоплении от того, что отбывается, и находится на боку большасці боевых командиров, которые так само не падтрымліваюць дзядзьку. З публічных сведчанняў, калі мы кажам пра людзей, якія вядомыя ў медыях, у тым ліку, напрыклад, ваяр Дзяніс Урбанович, ён цалкам на баку дзядзькі. І, зрэшты, тут такая сітуацыя, што і былы камандзір таксама падтрымлівае новага камандзіра. Зноў-такі, ці ў выпадку такога бунту не мусіць быць так, што ў войску проста тыя, хто бунтуе, альбо сыходзяць, альбо іх, ну, звальняюць з войска? Ну вот звольнили Дениса Кита, которого только что згадали. Мусить так быть. И он подтрымлівал, не бунтовал, его звольнили. Запытайте, чему звольнили. Ну, я не ведаю, як мусить быть. Я не військовий, я не маю військової едукації. Я так же, як ви, можу розважати про те, що мусить бути, чого, що є на самой справе, чого нема. Спадар Мікола, вельмі важная рэч, гэта тое, што беларусы глядзяць на полк Каліноўскага, і гэта таксама моцны гонар для ўсёй беларускай нацыі, гэта факт. Пытанне, што чаму ўвогуле не ўдалося ўсе гэта нейкія спрэчкі, канфлікты захаваць, каб яны былі як бы небачныя для грамадскасці. Усё ж такі гэта войска, людзі на гэта глядзяць. Для людзей гэта вельмі важна. В полку Каліновского были, ну, там, десятки конфликтов, которые удалось сховать. Ну, вы разумеете, ну, в каком стані зараз знаходиться там громадська думка в самой Україні, в самих добраахвотников, там, думки про будущее там замірення або спинення війни. Ну, є певні критичні моменти в тим ліку для тих людей, які сьогодні тут. Є певні критичні моменти для людей, які тут воювали 2,5 года. І, можливо, вони, ну, якби усприймають речисність не зовсім так, як ви. Ну, то, звісно, напевно, в Варшаві вельми моцно хотілося б, щоб все було, ну, пригоже, гладко. Ну, так не завжди дотримлюється, так буває. І у людей різний там стан психіки, стан стомленості, і, вот так здарилось. Я не отказываю за то, чему так стало. Я не могу вам отказать на это питание. Я могу вам сказать конкретно, что это могло отбыться ранее, это отбылось зараз, и я спробую усприймати ситуацію позитивно. Чому? Тому що я розумію, скільки було зроблено за ці 2,5 роки для гонора білорусів, які мети були досягнуті. Да, хотелось бы достигнуть больших методов. Да, я разумею, что у людей был разлик на то, ну, там, разлик, альбо жадання, альбо мари про то, что это может стать нечим большим. Чему это и станет нечим большим? Чему в некой іншій форме. Вы не забывайте, что у белорусского народа застаются те командиры, которые прошли феноменальный боевой досвід. І, ну, не думайте про те, що ці люди там не будуть разом там в випадку, коли наша агульна мара стане там досяжною, ці дві може бути, ну, можливо, буде досягнутися, вона стане реальною, да? Я думаю, що всі люди будуть разом. Але, ну, зараз там певні моменти там не дійшли час, там, ну, я не можу відказувати за всіх людей. Ну, просто, ну, я думаю, що так буває, так само треба зрозуміти.
Бывае, але хацелася б, каб над нейкімі прыватнымі інтарэсамі быў перадусім інтарэс, грамадскі інтарэс айчыны. А в чым прыватны інтарэс, калі вы там спрабуеце... Ну, калі хтосьці не падпарадковваецца камандзіру і бунтуе, не аддае соцсеткі кіраўніцтву. Цяжка назваць это інтарэсам грамадскім. Я вам патлумачыў ситуацию с командиром. Я вам потолмачил, что это, ровность среди ровных. Это не классичная армейская структура, которую вы можете себе уявлять. Что в пытаннях, это вельми деликатное питание, вот в выпадку с полком Калиновского. Есть нюансы, юридичные в тем лику. И не все з этим згодны. Магчыма, там у нейкіх камандзіраў, яны там, умоўна, нема пытання в тым, што яны там падтрымліваюць Міколу, Ваніша или дзядзьку. Можа, яны самі б хацелі быць камандзірамі і, не разумеюць, як маючы точно такія, дакладна такія ж званні, альбо там больше боевы опыт, или больше паспяховую арганізатарскую працу, чаму не яны? Дыскусія не адбылася. Я не упэўнены, што яна нават павінна быць, але кансенсусу дакладна нема сярод этого пытання. Где вы бачите тут приватные интересы? Чему вы меня хотите сказать? У меня нема приватного интереса быть командиром полка Калиновского. У меня нема приватного интереса, каб хтосьці был конкретно командиром полка Калиновского. И тем лику там не... я разумею, что дядька на сегодняшний день таким не з'является. Я разумею, что он вам подобається, что это у человека видатный бэкграунд, что он классно выглядає медийно, я все это разумею. Але, так не сталося, на жаль. И, это сулит там расколом, поделениями и всем остальным. Это на сегодняшний день так. І разам з тым яго падтрымлівае інтэрнацыянальны рэгіён, яго падтрымлівае былы камандзір, яго падтрымліваюць ваяры, якія вядомыя ў медах. Выдатна, значит... І выдаецца, што кансенсус ёсць, што ёсць проста некалькі асобаў, якія не жадаюць з ім згадзіцца. Так а в чым, якая може бути проблема в некалькіх особах? Ви що, серйозно? Нема проблеми там в телеграм-каналі, не читайте його. Нема, Гэта не сур'ёзна. Тэлеграм-канал чытаюць дзесяткі тысячаў людзей, і гэта афіцыйная ўсё ж такі крыніца. Я не маю на сённяшні дзень зноў-такі доступ к тым ліку. Гаспадар Мікалай, зразумела, дзякую вялікі, што адказалі на мае пытанні. Шкада таксама, што сёння не было з намі Арцёма Войніча, паколькі сведчанне ёсць, што ўсё ж такі ён і яго жонка кантралююць гэты тэлеграм-канал каліноўцаў і не аддаюць кіраўніцтву. Цікава было б таксама з ім паразмаўляць. Дзякую вялікі за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Мікола Демідзенка. Лукашенко зноў вылецеў у Расію, дзе збіраецца праводзіць перамовы з Пуціным, пераважна ў закрытым фармаце. Пра намер абмеркаваць з гаспадаром Крамля, цытата, украінскую праблематыку Лукашенко заяўляў яшчэ 2 тыдні таму. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Праваабаронцы агучылі імёны палітзняволеных жанчын, якія выйшлі на волю ў пачатку ліпеня. Гэта Тамара Астрейка, Святлана Лупачка, Цярына Мадзянкова, Паліна Палавінка і Дар'я Лосік. Пры гэтым рэжым не спыняе рэпрэсіяў, у тым ліку супраць жанчын. Так, крымінальную справу завялі супраць маці і цёткі палітзняволенага анархіста Александра Францкевіча. Італьянская паліцыя затрымала беларуса, якога абвесцілі ў вышук лукашэнкаўскія ўлады. Мужчыну арыштавалі ў рамках кантрольных дзеянняў праваахоўных органаў Італіі ў курортным горадзе. На радзіме мужчыну абвінавачваюць у нібыта ўхіленні ад выплаты падаткаў. Яму пагражае 7 гадоў зняволення. Джо Байден патлумачыў, чаму пастанавіў зняцца з прэзідэнцкай гонкі. Я лічу, што мае дасягненні на пасадзе прэзідэнта, маё лідарства ў свеце, маё бачанне будучыні Амерыкі, усё гэта заслугоўвае другога тэрміну, але нішто не можа стаць на шляху выратавання нашай дэмакратыі, у тым ліку і асабістай амбіцыі. Таму я пастанавіў, што найлепшы шлях наперад перадаць паходню новаму пакаленню. Гэта найлепшы спосаб аб'яднаць нашу нацыю. Паводле прэзідэнта Злучаных Штатаў, краіна цяпер стаіць на раздарожжы і патрабуе лідара, які згуртуе яе. Служба бяспекі Украіны заявіла, што разам з нацыянальнай паліцыяй абясшкодзіла расійскую агентурную групу. Сцвярджаецца, што ў групе было 19 чалавек, яе дыстанцыйна каардынавала расійская ФСБ. Удзельнікі рыхтавалі падпалы гандлёвых цэнтраў, аўтазаправак, аптэк, рынкаў ва ўкраіне і дзяржавах еўразвязу, сярод іншага ў Польшчы і краінах Балтыі. Польскія вайскоўцы абвесцілі, што 1 жніўня пачнуцца вучэнні на мяжы з Беларуссю. Манеўры «Усходні золак» пачнуцца адначасова з анансаванымі раней вучэннямі «Бяспечнае Падляшша». Мэта абедзвюх акцыяў – паляпшэнне супрацьпаветранай абароны Польшчы, а таксама абарона ад аб'ектаў, што незаконна парушаюць межы краіны. Падчас вучэнняў плануецца выкарыстаць не толькі традыцыйныя сродкі абароны, але і новыя тэхналогіі.
Копія карабля вікінгаў 10 стагоддзя прышвартавалася ў Чарнагорыі. Энтузіясты некалькі дзесяцігоддзяў з дапамогай урадаў Нарвегіі і Даніі стваралі рэканструкцыю судна, якое раскапалі ў 1970-х. Цяпер сага Фарман у шматгадовай вандроўцы. З Чарнагорыі маршрут ляжыць да берагоў Італіі, а на лета нашчадкі вікінгаў плануюць даплыць да Парыжу. Спадарства, дзякую, што былі з намі. Волі і спакою вам.